Перадатчик энергии, які называется прызма часу, разорвала на 10 кавалкаў. Па ўсёй краіне у людзей узнікаюць праблемы з памяццю. Вы у месцы паміж часам. Ваш дядька парушыў сувязь часоў. Ёсць толькі адзін спосаб выратаваць зямлю ад гэтай катастрофы. Для гэтага трэба сабраць разам усе часткі прызмы часу. Я Рахвалот, полацкі князь. А вы хто такія? Мы госці з Мінска. Хадзім да рэчкі, назбіраем кветак. Гэта сапанарыя. Яшчэ яе называюць мыльнік, бо гэтая расліна добра пеніцца і можа ўжывацца замест мыла. Бадзі, ты чаго? Так рыбіць непрыгожа. Добры дзень. Глядзіце, сябручкі рыбаўнічкі, як нам пашанцавала. Гэта ж князева дачка. А на ёй залатыя бранзалеты, завушніцы, каштоўныя пацеркі. Цяпер гэта ўсё наша. Хапай яе! Цягні! Пусціце мяне! Ой, што нам рабіць? Адпусціце яе зараз жа! А то што? А можа, отпустим? Мне снился страшный сон, что мы зрабілі нешта кепскае, и на нас напали ваўкі. Не вярзі лухты, адкуль ваўкі каля горада. Тут хіба ваўкалакі водзяцца. Ваўкі. Я придумаў. Пусціце мяне! Мой тата вас пакарае! Накідка рагнеды і маска. Вось і воўк, якога яны так баяцца. Варта расцерці сцябліны мыльніка ў руках, дадаць крыху вады, і атрымаецца цудоўнае вадкае мыла. Мыльнік альбо сапанарыя – гэта расліна сямейства гваздзюковых, якая… Бадзі, зараз не час на лекцыі. Даруйце. Цяпер ты будзеш не проста воўк, а шалёны воўк. Бадзі, гыркай так страшна, як толькі ўмееш. А ну, аддавай усе свае бразготкі. Гэта воўк! Гэта шалёны воўк. Это шалёны ваўкалак! Бяжы! Дзякуй, што прагналі іх. Я ўжо думала, прыйдзецца аддаць ім і пярсцёнак, і завушніцы. Ды няма за што. Каб аддзячыць за выратаванне, я вам адно ўпрыгожанне падару. Яго нядаўна знайшлі ў Полацку, такое бліскучае, што я яго нават хаваю, каб не сляпіла вочы. Дзякуй яшчэ раз. А я ўжо мушу ісці. Падобна, на ладдзі прыплылі не купцы, а чарговыя сваты да мяне. І перадавайце вітанне ўсім людзям у красоўках. Дзякуй! Бывай, рагнеда. Франак, табе не здаецца, што гэта… Так, гэта яна! Першая грань з прызмы часу! Ура! Хадзем. Час вяртацца. А, як жа цікава тут было. І рагнеда такая класная.
Дык, як вы кажаце, месца паміж часам, рыцар Адам, Рагнеда? У гэта немагчыма паверыць. Але ж вось, грань прызмы часу. Мы знайшлі яе ў старажытным Полацку. Так, няма ніякага сумневу, што гэта сапраўды яна. Значыць, і ваш расказ праўдзівы. Шкада толькі, што Бадзі зноў стаў цацачным сабачкам. Нічога. Думаю, яшчэ пагаворым з Бадзі не раз. Цяпер нам трэба знайсці астатнія часткі прызмы часу, а значыць, нас чакае мноства прыгодаў. Прызма часу.